Маленький островок маёй зямлі, зялёны астравец над срэбнай лошай, такі прытульны і такі харошы, як сонца, бор і родныя палі. 100 000 год, няхай вакол шумяць палі, 100 000 год, няхай вакол гудуць дубровы, пакуль гучыць вакол святая наша мова, пакуль ёсць беларусы на зямлі. У кожнага чалавека жыве ў душы недатыкальная для іншых цяпельца, успамін пра родны кут. У кожнага ёсць месца, дзе ён нарадзіўся, куды яго неадольна цягне з усіх жыццёвых дарог і вандровак. Астравеччына, як і кожны куток Беларусі, багатая сваёй гісторыяй, традыцыямі і культурай. Многае з гэтага сабрана і захоўваецца ў пісьмовых крыніцах, якія знаходзяцца ў фондзе Астравецкай цэнтральнай раённай бібліятэкі. Перад вамі кніга серыі гісторыка-дакументальных хронік «Памяць», якая прысвечана астравецкай зямлі. Хроніка «Памяць» вядзе нас па дарогах і сцяжынках далёкага мінулага, расказвае аб культуры і духоўнай спадчыне продкаў і гераічнай барацьбе за шчасце і волю. Кніга таксама ўключае матэрыялы і звесткі пра сучасны стан раёна, развіццё яго эканомікі, культуры і сацыяльнай сферы. Энцыклапедыя прыроды Беларусі, першы ў гісторыі рэспублікі, шматтомны, мнагапланавы даведнік пра аб'екты і з'явы прыроды на тэрыторыі нашай рэспублікі. Даведнік змяшчае грунтоўныя звесткі пра расліны і жывёлы, пра ўсе значныя прыродныя аб'екты, пра геахімічныя элементы і рэчывы, пра прыродныя з'явы і працэсы, у тым ліку і астравецкага краю. Літаратурна-мастацкі зборнік «Астравецкі край» стаў вынікам плённай працы, у які ўвайшлі вершы беларускіх паэтаў, прысвечаныя самым адметным куточкам астравеччыны. Пра родную астравеччыну, цікавы і маляўнічы куток Беларусі, пра яе мінулае і цяперашняе, культурныя і этнаграфічныя традыцыі, пра людзей і прыроду, з захапленнем і ўлюблёнасцю расказвае Адам Мальдзіс у нарысе «Астравеччына. Край дарагі». Выданне «Астравецкі раён» падрыхтавана па заказу Астравецкага раённага выканаўчага камітэта і ўтрымлівае найбольш поўныя звесткі пра Астравецкі край. Аддзел астравецкага спорту і турызму ў 2004 годзе падрыхтаваў выданне «Жэмчужына на карце Беларусі. Астравецкі край», якая знаёміць чытачоў з архітэктурнымі і прыроднымі помнікамі астравеччыны. Як жывуць сёння людзі ў глыбінцы? Якія перамены адбыліся тут за апошнія гады? На гэтыя і многія іншыя надзённыя пытанні сённяшняга жыцця рэспублікі адказваюць у сваіх матэрыялах удзельнікі журналісцкага праекта «Прэс-тур в глубинку». Сярод 12 раёнаў, якія ўвайшлі ў кнігу, займае сваё месца і Астравецкі. Прафесар Адам Мальдзіс называе астравеччыну беларускай Швейцарыяй. Ён сцвярджае, што наш край можа ганарыцца сваёй сямёркай цудаў. Першую сямёрку складаюць 7 колераў нацыянальнай вясёлкі, што азначае суквецце нацыянальных культур: беларусы, яўрэі, літоўцы, палякі, рускія, украінцы, шведы. Вядома, што тут здаўна жылі крывічы, продкі беларусаў. Гэта бачна з назваў населеных пунктаў: Гудзелі, Гудзенікі, Гудагай. Да Другой сусветнай вайны значную колькасць насельніцтва складалі яўрэі, якія займаліся тут рамёствамі, гандлявалі, карчмавалі.
У Астравецкім раёне літоўскім краем па праву лічыцца Гірвяцкі сельскі савет, дзе пражывае больш 30% літоўцаў. У Рымдзюнах працуе літоўска-беларускі асветніцка-культурны цэнтр. Там актыўна вядзе сваю работу літоўская суполка Беларусі «Гірвячай». Одну дзесятую частку з усяго насельніцтва раёна складаюць палякі, якія падаравалі нам такіх сусветна вядомых мастакоў, як Мар'ян Богушышка і Леў Дабжынскі. У апошнія гады значна папоўніўся наш нацыянальны склад рускімі, якія, як вядома, прыехалі будаваць у раёне атамную электрастанцыю. А вось украінцаў найбольш усяго прыехала да нас у цяжкія 90-е гады. Тут яны і прыжыліся. Па сцвярджэнню Адама Мальдзіса, масавага перасялення на астравеччыну шведаў, канешне ж, не было. Але шведскі род Сволькінаў аказаў дзейсны і істотны ўплыў на гаспадарчае і культурнае развіццё нашай зямлі. Сёлета Астравец святкуе сваё 545-годдзе. Аднак гэта юбілей не існавання, а першага ўпамінання ў пісьмовых крыніцах. З іх сведчыць, што Юры Гаштольд, брат уладальніка Астраўца, кіеўскага ваяводы Марціна Гаштольда, дорыць астравецкаму касцёлу 2 меры мёда са свайго маёнтка, што азначае, касцёл як маёнтак ужо існаваў. Гэта быў 1468 год. Тут і пачынаецца наша другая сямёрка гістарычных падзей. Заснаванне ж самога Астраўца, натуральна, наступіла значна раней. Яшчэ раней, у 1390 годзе, адбылася другая знамінальная падзея – закладка ў Быстрыцы над Віліяй першай хрысціянскай святыні па рашэнню польскага караля і вялікага князя літоўскага Ягая. Трэцяй падзеяй можна акрэсліць 1514 год, у якім Астравец стаў уласнасцю Альбрэхта Гаштольда, пазней канцлера Вялікага княства літоўскага. 1872 год. Лібава-роменская чыгунка дайшла да Гудагая. Тады ж пабудавалі і вакзал, які з'яўляецца помнікам архітэктуры. Сёння станцыя Гудагай – нашы галоўныя вароты, якія вядуць у Літву і Калінінградскую вобласць. Пятая гістарычная падзея прыпадае на 1940-е гады. 15 студзеня 1940 года было вырашана раздзяліць Ашмянскі ўезд на 3 часткі. Цэнтрам паўночнай часткі былі абраны больш добраўпарадкаваныя варняны, дзе і размясціліся райкам партыі і райвыканкам. Але хутка спахапіліся і перанеслі цэнтр у Астравец, паколькі той знаходзіўся ў 4 разы бліжэй да чыгуначнай станцыі. І, канешне, трагічны дзень 22 чэрвеня 41 года не абмінуў наш край. Вялікая айчынная вайна ў Астравецкім раёне пачалася з масіраванага налёта на аэрадром каля Міхалішак, дзе стаяла першая вучэбная эскадрылля пастаўскай авіяцыйнай школы пілотаў. Астравец, які ўсю Беларусь вызвалілі ад фашысцкай акупацыі 3 ліпеня 1944 года. Гэты дзень свята шануюць жыхары раёна. 1959 год звязан з 6-й гістарычнай падзеяй. Тады Астравецкі раён значна павялічыўся шляхам далучэння пэўнай часткі Свірскага раёна. З гэтага часу Астравецкі раён пачаў раўняцца больш як 4 дзяржавам Ліхтэнштэйна. Самая апошняя гістарычная падзея звязана з сучаснасцю. Саветам міністраў Рэспублікі Беларусь ад 27 марта 2012 года была прынята пастанова аб аднясенні гарадскога пасёлка Астравец Гродзенскай вобласці да катэгорыі гарадоў раённага падпарадкавання.
Ах, Островец, мой куток дорогі, празрыстыя рэчкі, палі і лугі, і пошчак птушыны ў небе звініць, бярозка зялёная міла глядзіць, а кветкі валошкі, як сіняе неба, зялёная траўка, алешнік ды гай, нічога на свеце мне болей не трэба, як родны, прыгожы, любімы мой край. Маюцца на Астравеччыне і цуды прыроды. Сапраўднае дзіва камарышкі, помнік рэспубліканскага значэння, агаленне міжледавіковых стружачных глін у Астравецкім раёне, за 5 кіламетраў на захад ад гарадскога пасёлка Свір, за 1 кіламетр на поўдзень ад вёскі Страча і за паўкіламетра ад Полацкага тракта. Пад тоўшчай марэнных адкладаў пазерскага зледзянення рэшткі арктычных прыледніковых раслін. Другое цуда – рэспубліканскі ландшафтны заказнік Сарачанскія азёры, створаны ў 1998 годзе з мэтай захавання унікальнага прыроднага комплекса з папуляцыямі рэдкіх і знікаючых відаў раслін і жывёл, занесеных у Чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь. Плошча заказніка – 13 059 гектар. У Трокініках каля старажытнага Полацкага тракта адкрыты прыватны музей фауны, створаны лесніком Мечыславам Змітровічам. Помнік прыроды старажытны дуб знаходзіцца на тэрыторыі Спондаўскага сельскага савета, каля хутара Кавалёўшчызна, на адлегласці 1 кіламетр на паўднёвы ўсход ад вёскі Малая Страча. Векавы дуб, дыяметр на вышыні 1,5 метра, складае 2,13 метра. Даўжыня акружнасці дрэва 6,7 метраў, вышыня каля 25. Развесістая крона займае плошчу 9 метраў па радыусу ствала. Легендамі акружана крынічка ў дубке. Над ёю звышаецца статуя Дзевы Марыі. Кажуць, вада з крыніцы валодае цудадзейнай сілай, а яе назва сведчыць аб кульце дубоў. У 2009 годзе у выніку маніторынгу ласосевых рыб на рацэ Вілія і яе прытоках у Астравецкім раёне была выяўлена моладзь сёмгі альбо высакароднага ласося, што пацверджана навукова. Сёмга – найбольш значны від сярод ласосевых. Яна занесена ў Чырвоную кнігу, і яе наяўнасць у нашым раёне з'яўляецца прадметам гонару і вялікай адказнасці перад прыродай не толькі нашай краіны. Раённы ландшафтны заказнік возера Бык створаны на тэрыторыі Катлоўскага лясніцтва, каб захаваць у натуральным стане унікальны ландшафтны комплекс, каштоўны ў навуковых, гаспадарчых і культурных адносінах. Заказнік утрымлівае папуляцыю рэдкіх і знікаючых відаў раслін і жывёл. І, канешне ж, славіцца Астравецкі край сваімі архітэктурнымі помнікамі. На першае месца можна паставіць архітэктурны ансамбль у Варнянах, адзінае ў Беларусі сельскае тыпавое будаўніцтва 18 стагоддзя. Ён прадстаўлены цагляна-драўлянымі хатамі для сялян, побач з дамамі была карчма і дом для начлегу, на заходнім баку плошчы узвышаецца касцёл у стылі ракако і 2 двухпавярховыя дамы, плябанія і аптэка. З усходняга боку плошчу замыкаў маёнтак з увекавечаным Напалеонам ордам домам, які славіўся вельмі багатымі інтэр'ерамі і карцінамі. Побач быў разбіты парк з рэдкімі дрэвамі, сажалкай з рамантычнай башняй на востраве і млыном на беразе. На другое месца можна смела паставіць касцёл у Міхалішках, які быў узведзены ў сярэдзіне 17 стагоддзя магнатамі бжастоўскімі. Яго сціплыя і нават аскетычныя знешнія формы хаваюць у сабе шыкоўнае скульптурнае ўбранства. Не абыдзеш увагай драўляную святыню ў мястэчку Гудагай, узведзеную ў сярэдзіне 18 стагоддзя для ордэна манахаў-кармелітаў босых, вядомую тым, што ў ёй маецца не так даўно каранаваны папай рымскім цудатворны абраз Маці Божай. На самай беларуска-літоўскай мяжы ў Стрыпішках знаходзіцца драўляны помнік архітэктуры 18 стагоддзя, царква старавераў. Яе непаўторнасць
заключаецца ў спалучэнні візантыйскага стылю з рысамі віленскага барока. Не могуць не ўражваць дынамічныя неагатычныя формы касцёла ў Гірвятах. Будаўніцтва датуецца пачаткам 20-го стагоддзя. Стараннямі мясцовага святара каля касцёла разбіты дзівосны дэндрарый з экзатычнымі раслінамі. І сёння Гірвяты – гэта візітная картка раёна, а пілпоштай быў выдадзены маркіраваны канверт з выявай касцёла. Архітэктурным і гістарычным помнікам з'яўляецца і маёнтак мінейкаў у Дубніках, дзе ў другой палове 19 стагоддзя гасціў польскі пісьменнік Генрых Сенкевіч. І нарэшце, як узор класіцызму канца 18 стагоддзя, касцёл Казьмы і Дзям'яна ў цэнтры Астраўца, які пабудаваны манахамі-дамініканцамі на месцы больш ранняга драўлянага. Перад 540-м юбілеем Астравец узбагаціўся каменнымі скульптурамі, якія сталі вынікам міжнароднага пленэра ў Варнянах. Час магнатаў, званы Марыі альбо падання, папараць-кветка, дубочак, стронга. Усяго 10 каменных скульптур размясціліся на тэрыторыі Астраўца. Час не стаіць на месцы. Зараз Астравец – гэта не маленькі пасёлак, а горад з новымі дамамі і вуліцамі. На грандыёзную будоўлю атамнай электрастанцыі прыязджаюць не толькі жыхары Беларусі, але і з іншых краін. Горад расце інтэнсіўна, ствараецца інфраструктура, але якія змяненні не адбываліся б на нашай зямлі, традыцыі, звычаі, культура старанна захоўваюцца яе жыхарамі. У бібліятэках астравецкай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы прадаўжаецца работа па збору і захаванню краязнаўчай інфармацыі. Праводзяцца мерапрыемствы, сістэматычна папаўняюцца друкаванымі і электроннымі выданнямі краязнаўчыя фонды. Работу ў бібліятэкі я вельмі люблю. Хоць я па прафесіі рэжысёр клубных мерапрыяцій, але вось чым-то вабіць мяне бібліятэка, вось гэты музей, што я сабрана. Мне ўжо не так много засталося працаваць, і если я дараблю до пенсии, пойду на пенсию, то это все, что собрано, я хочу перадаць Астравецкаму раённаму музею. А цудоўная, мілагучная песня на беларускай мове і сёння гучыць над нашымі лясамі і палямі. Родна маці моя, ты ночей не доспала, проводила мяне у полі край сяла, і ў дарогу далёка ты мяне на зары праважала, і ручнік вышываны на шчасце дала, і ў дарогу далёка ты мяне на зары праважала, і ручнік вышываны на шчасце на долю дала. Хай квітнее на ім тая росная сцежка, і лугі, і гаі, і ўспаміны мае, і засветіцца ласкай, мацярынскаю ласкаю смешка, і журботныя вочы, матуля, твае, і засветіцца ласкай, мацярынскаю ласкаю смешка, і журботныя добрыя вочы, матуля, твае.